Вітаю! Гэта праект #IMBY, кароткі курс найноўшай гісторыі Беларусі. Сёння ў нас 95-й год. Цісні падабайку гэтаму відэа, і мы пачынаем. Першы прэзідэнт Беларусі любіць увагу з боку СМІ. Ён вялікі аматар зладжваць шматгадзінныя маналогі на разнастайныя тэмы. Выказванні Лукашэнкі хутка пойдуць у народ, замацуюцца ў анекдотах і мемах і надоўга перажывуць свой час. Пасля прыходу да ўлады Лукашенка перш-наперш аберуч хапаецца за прадуктовы крызіс. Так нараджаюцца выказванні «Только я взялся за яйца, как сразу масло пропало», у народной версии «Взялся за яйца, молока нет», и «Я обещаю, что к Новому году у каждого белоруса на столе будут нормальные человеческие яйца». Лукашенко заўсёды кажа пра ўласную персону ў трэцяй асобе, называючы сябе альбо па прозвішчы, але найчасцей проста «прэзідэнт». Не может Лукашенко украсть, поймите вы, прятать некуда. А то получается, напился, случайно родил, а ты, Лукашенко, расти этого ребенка. Про свою уникальную роль у гісторыі Беларусі і ўсяго чалавецтва ён кажа без купюр и наўпрост. Народ белорусский рискнул и выбрал меня президентом. Это бывает чрезвычайно редко в истории и больше, возможно, не будет. Вы просили дождь, я дал вам дождь. Уникальность ситуации в Беларуси состоит в том, что я никому ничего не обязан. Беларусь стояла на краю пропасти, а я помог ей сделать шаг вперед. Дело не в том, изберете вы меня или нет, где вы денетесь, изберете. И если вас устраивает, я буду работать. За час 30гадовага кіравання Лукашэнкі колькасць перлаў расце ў геаметрычнай прагрэсіі і дасягне піка ў сакавіку 22-го, калі відэа «А я вам сейчас покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение» выходзіць у сусветныя тренды по популярнасці і спраджае тысячи самых розных роликаў, малюнкаў і мемасаў. Я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар по позициям, 4 позиции, я сейчас покажу карту. 12 студзеня ў мінскім альтэрнатыўным тэатры адбываецца першая ў гісторыі рок-каранацыя. Усяго ўручылі 5 карон: гурт года, альбом года, дэбют года, рок-князёна і традыцыі і сучаснасць. Колькасць намінацый і іх назвы будуць мяняцца год ад году. Рок-каранацыя з перапынкамі праіснуе да 2012 года. У сярэдзіне 90-х беларускі рок перажывае пік сваёй папулярнасці. Гурты збіраюць як клубы, так і вялікія пляцоўкі, альбомы добра прадаюцца, і выдавец музыкі Юрый Цыбін і арганізатар канцэртаў Геннадзь Шульман вырашаюць заснаваць адмысловую прэмію для лепшых айчынных рок-выканаўцаў. На першай цырымоніі прысутнічаюць міністр культуры і друку Анатоль Бутэвіч і кампазітар Эдуард Ханок. Неўзабаве ён атрымае званне народнага артыста Беларусі. Самі кароны вырабляюцца з крышталю на заводзе Неман. Першымі рок-каралямі становяцца музыкі гурта Крама. Альбомам года называюць «Сон у трамваі» Касі Камоцкай, а саму выканаўцу назовуць рок-князёўнай. Некалькі гадоў запар рок-каранацыя будзе транслявацца па БТ, а з 99 па 2008 год цырымонія будзе праходзіць у канцэртнай зале Мінск. Гурты НРМ, Нерадзюбель і Ляпіс Трубецкой выйграюць галоўную рок-карону двойчы. У 2001 годзе ў якасці пародыі на рок-каранацыю будзе праведзена рок-гільятіна, на якой будуць раздавацца прызы за горшыя дасягненні ў рок-музыцы. 18 лютага ў Мінску на 88-м годзе жыцця памірае адзін з самых вядомых скульптараў у гісторыі Беларусі, народны мастак Савецкага Саюзу Заір Азгур. Заір Азгур нарадзіўся ў габрэйскай сям'і ў невялікім мястэчку Віцебскай вобласці. Яго першым настаўнікам быў Юдэль Пен, які ў тым ліку вучыў і Марка Шагала. Азгур навучаўся майстэрству ў вядучых скульптараў і мастакоў пачатку 20-го стагоддзя ў Ленінградзе, Кіеве і Тбілісі, а на пачатку 30-х перабраўся ў Мінск, дзе і застаўся жыць. Самая манументальная праца Азгура – гэта помнік Сталіну на цэнтральнай, цяпер Кастрычніцкай,
плошчы Менска ў 52 годзе. Ён будзе ўзарваны і знішчаны ў лістападзе 61-га праз 2 дні пасля таго, як Сталіна вынесуць з маўзалея. Аднак жыхарам і гасцям сталіцы Азгур найперш запомніцца як стваральнік скульптуры ансамбля на плошчы Якуба Коласа, сядзячай статуі вялікага паэта і 2 скульптур яго літаратурных герояў – Сымона Музыкі і дзеда Талаша. За сваё доўгае жыццё Азгур пакінуў пасля сябе больш чым 1500 прац, сярод якіх былі скульптуры Франкліна Рузвельта, Вінстана Чэрчылля, Мао Цзэдуна, Янкі Купалы, Петра Машэрава, Стэфаніі Станюты, Кастуся Каліноўскага, Сергея Грыцаўца, Рабіндраната Тагора і шмат каго яшчэ. Пасля смерці майстра яго сын Заірыт ахвяруе творчую спадчыну бацькі дзяржаве. У 96 годзе будзе створана майстэрня-музей скульптара, а ў гонар Азгура назавуць адну з вуліц Менска. 14 траўня ў Беларусі адбываецца першы ў гісторыі рэспублікі рэферэндум, ініцыяваны прэзідэнтам Лукашэнкам. На меркаванне выносяцца 4 пытанні. Па выніках рэферэндума Беларусь вяртае сабе савецкую сімволіку з невялікімі зменамі, руская мова атрымлівае роўны статус беларускай і становіцца другой дзяржаўнай. Лукашенко атрымлівае права на дэтэрміновы роспуск парламента і карт-бланш на збліжэнне з Расіяй. Не прабыўшы ва ўладзе і года, Лукашенко разгортвае змаганне са сваімі галоўнымі раздражняльнікамі, ненавіснай яму беларускай мовай, нацыянальнай сімволікай, Вярхоўным Саветам, які абмяжоўвае пакуль што яго жаданні, і газетамі, якія насмельваюцца яго крытыкаваць. Лукашенко вырашае пачаць сваю барацьбу адразу на ўсіх франтах. Ён разумее, што найлепшы спосаб ажыццявіць гэтыя намеры – правесці рэферэндум. Тады збоку яно не будзе выглядаць як самадурства і дэспатызм, а народ і так заўсёды масава ухваляе ўсе ягоныя рашэнні. Дэпутаты Вярхоўнага Савета галасуюць большасцю за правядзенне рэферэндуму, але пры гэтым адхіляюць 3 з 4 пытанняў, якія на яго выносяцца. Разлаваны Лукашенко крычыць, што бярэ ўсю адказнасць на сябе і пагражае парламенту роспускам, калі той не падтрымае ягоныя прапановы. На знак пратэсту у ноч з 11 на 12 красавіка некалькі дэпутацкіх фракцый адмаўляюцца разыходзіцца і аб'яўляюць галадоўку. Раніцай наступнага дня іх збівае, а потым гвалтоўна выводзіць з будынка АМАП. У гэты ж дзень Конституцыйны суд адмаўляе камісіі Вярхоўнага Савета па адукацыі, культуры і гістарычнай спадчыне, якая патрабуе прызнаць неканстытуцыйным вынясенне на рэферэндум пытання аб наданні рускай мове роўнага статусу з беларускай. Рэферэндум адбываецца пры яўцы 65%, тыповай для дэмакратычных краін, але не тыповай для Беларусі пры Лукашэнку. З аднаго боку, рэферэндум 95 можа выглядаць як безумоўная перамога Лукашэнкі. Ён атрымлівае ухваленне 83% на пытанне пра мову, 75% на змену дзяржаўнай сімволікі, 83% на інтэграцыю з Расіяй і 77% на права распускаць парламент. Больш за 200 000 бюлетэняў былі сапсаваныя альбо прызнаныя непрыдатнымі. Адразу пасля закрыцця выбарчых участкаў кіраўнік справамі Лукашэнкі Іван Цецянкоў узлазіць на дах адміністрацыі прэзідэнта, зрывае бел-чырвона-белы сцяг і рве яго на шматкі, і на кожным з іх пакідае свой аўтограф. Паводле легенды, на наступны дзень кожны шматок Цецянкоў прадаваў за $100. 14 траўня адначасова з рэферэндумам у Беларусі адбываюцца выбары ў народныя дэпутаты Вярхоўнага Савета 13-га склікання. Гэтае скліканне Вярхоўнага Савета стане апошнім. Палітычныя партыі атрымліваюць права вылучаць кандыдатаў. Колькасць мандатаў была скарочана да 260. У 12-м скліканні нардэпаў іх было 328. Першыя выбары пры Лукашэнку адбываюцца са шматлікімі скандаламі. Лукашенко і апазіцыя абвінавачваюць адзін аднаго ва ўсіх смяротных грахах і ў спробах сарваць выбары. Ноги выйдут от того, от главу государства, которого избрал народ. Разве выйдет полный совет? Яўка кульгае, не хапае кворуму. Для таго, каб цалкам забяспечыць парламент народнымі выбранікамі, спатрэбіцца аж 4 туры. Апошні адбудзецца ў снежні. Беспартыйных дэпутатаў у парламенце ажно 96. Партыя БНФ, якая ў мінулым скліканні мела 26 дэпутатаў, не трапляе ў Верхоўны Савет.
Галоўны скандал: у парламенце няма Зянона Пазняка, якога менш за год таму на прэзідэнцкіх выбарах падтрымалі больш чым 750 тысяч выбаршчыкаў. Пазняк заяўляе, што яго прыдушылі адміністрацыйным рэсурсам, сагнаўшы на ўчасткі бюджэтнікаў. ЦВК адказвае, што парушэнняў не зарэгістравана. Выбары адбыліся па сцэнары Лукашэнкі. Ён здолеў правесці ў парламент вялікую колькасць сваіх прыхільнікаў, цалкам выключыўшы з яго ўсю нацыянальна арыентаваную апазіцыю. Прыхільнікі Лукашэнкі фарміруюць у парламенце фракцыю «Сагласие» на чале з яго сябрам юнацтва Уладзімірам Канаплёвым. Аднак у парламенце апынулася прыстойная колькасць непрыяцеляў Лукашэнкі злева, сацыял-дэмакратаў, лібералаў і аграрыяў на чале з Шарэцкім і несістэмных камуністаў на чале з Калякіным. У барацьбе за крэсла спікера Калякін прайграе Шарэцкаму, і праз 1,5 гады гэта будзе вельмі дорага каштаваць беларускай дэмакратыі. Аграрый Семён Шарэцкі занадта просты для сур'ёзных палітычных гульняў. Лукашенка абвядзе яго вакол пальца ў адзін момант увосень 96-го. У планах Лукашэнкі стварыць цалкам кішэнны парламент, які будзе аднагалосна падтрымліваць усе яго ініцыятывы. Вы глядзіце гэты праект у скарочаным выглядзе. Поўная версія ў маёй кнізе #IMBY. Ссылка для набыцця кнігі у апісанні да гэтага роліка. 26 траўня каля вёскі Рэдзькі Друвінскага раёна Віцебскай вобласці Александр Лукашенка і кіраўнік урада Расіі Віктор Чарнамырдзін прыбралі мытны знак шлагбаума і пасадзілі на яго месца бярозу. Мяжа паміж двума дзяржавамі праіснавала крыху больш за 3 гады. У рамках СССР межаў паміж саюзнымі рэспублікамі не было. Пасля развалу Саюзу была зафіксавана афіцыйная мяжа даўжынёй у 1239 кіламетраў. 1 ліпеня 1993 года паводле ўрадавага рашэння правілы пераходу і праезду праз мяжу з Расіяй зрабіліся больш жорсткімі. Пасля рэферэндуму 95 Беларусь і Расія замацавалі правілы перасячэння мяжы. За грамадзянамі абедзвюх краін прызналі права на ўезд у аблегчаным парадку, без візы, замежнага пашпарта і рэгістрацыі. Цяпер беларусы і расіяне могуць не праймацца, што ўначы іх пабудзяць у вагоне цягніка і будуць правяраць дакументы. Знікненне межаў стане першым крокам расійска-беларускай інтэграцыі і прагучыць як першы трывожны званочак для прыхільнікаў незалежнасці краіны. На дзяржаўных тэлеканалах з'яўляецца катэгорыя журналістаў, якія выбудоўваюць сваю кар'еру на ўсхваленні рэжыму Лукашэнкі і на зняслаўленні яго апанентаў. Самымі медыйнымі з іх становяцца Александр Зімоўскі, Юрый Казіятка, Юрый Азаронак, Інга Хрушова і Яўген Новікаў. Позиция пропагандистов однозначная и подается как аксиома. Президент – это Беларусь, Беларусь – это президент. Президент всегда прав. Кто против президента, тот против Беларуси. Кто не с нами, тот против нас. Для позиции подрыхтованы ярлыки отморозки, пятая колонна, продажные, отщепенцы, наркоманы и проститутки, бел-червоно-белый стяг и герб-погоня, символика нацистов, здрадников и полицаев. Прамаўляюць прапагандысты выключна на рускай мове, выкарыстоўваючы беларускія словы толькі дзеля кпінаў. Галоўным прыніжальным словам яны абіраюць свядомы. Гэтае слова вельмі любіць ужываць у сваіх прамовах і сам Лукашенка. Азаронак здымае фільм «Дзеці лжы», у якім груба змантаваўшы кадры апозіцыйнай акцыі пратэсту і мітынгу часоў Трэцяга рэйху, праводзіць наўпроставай паралелі з праціўнікамі Лукашэнку і фашыстамі. Вероятно, только у Хавруси с врагами славян надеялись править Белоруссией любимые фронтовцами лидеры БНР. Об этом свидетельствует и другая телеграмма. А другого Всебелорусского конгрессу 27 червня 1944 года у Менску. Праводару Великой Немецчины Адольфу Гитлеру. Зімоўскі у сваёй штотыднёвай праграме «Резонанс» метадычна і даходліва тлумачыць, чаму Лукашенко добра, а апозіцыя дрэнна. Как мы с вами могли заметить, кандидаты склонны игнорировать очевидные факты и делают это просто так, ради красного словца. Возможно, огромная занятость политическими делами мешает им глубоко и предметно познакомиться с, как это принято говорить, реальным сектором. Новікаў у сваёй перадачы «Права чалавека. Взгляд в мир» распавядае пра парушэнні правоў чалавека ў заходніх краінах. Маўляў, глядзіце, нас лаюць, а самі што? Эти известные факты я буду подкреплять фотографиями, сделанными там же, в Лос-Анджелесе, в те трагические дни в апреле
1992 года. Хрушчов ладзіць рэпартажы на фоне апозіцыйных мітынгаў, зневажаючы і абражаючы іх удзельнікаў. І звар'яцелыя энтузіясты з ліку нецвярозых студэнтаў, не занятых аніякай справай пенсіянераў і іншых бязмэтна швэндуючых грамадзян сцягнуліся бліжэй да Акадэміі навук, адкуль, дарэчы, увесь сённяшні спектакль і пачаўся. Праз гады ўсе прапагандысты апынуцца на сметніку гісторыі. Толькі Хрушчова, адзіная з усіх, зменіць сваю палітычную пазіцыю, з'едзе з Беларусі і пачне адкрыта крытыкаваць рэжым Лукашэнкі. 7 ліпеня на Менскім стадыёне «Дынама» у прысутнасці 37 000 заўзятараў зборная Беларусі нечакана выйграе ў грандаў сусветнага футболу зборнай Нідерландаў з мінімальным лікам 1-0. Адзіны гол на 28 хвіліне забівае Сергей Герасімец. Зборная Беларусі да сустрэчы з галандцамі згуляла ў сваёй гісторыі толькі 10 афіцыйных матчаў, з якіх выйграла 1. У 94-м перамагла зборную Люксембурга з лікам 2-0. Каментатар Уладзімір Навіцкі параўноўвае па значнасці прыезд галандца ў Мінск з мінулагоднім візітам Біла Клінтона. 3 тыдні таму адбыўся рэферэндум аб змене дзяржаўнай сімволікі, але трыбуны ўсе яшчэ скрозь запоўненыя бел-чырвона-белымі сцягамі. Перад пачаткам гульні капітан беларусаў Андрэй Зыгмантовіч дорыць галандцам бел-чырвона-белы вымпел. У тэлетрансляцыі таксама выкарыстоўваецца нацыянальны сцяг. Не спяшаючыся, магчыма, вы не паспелі заўважыць па нашых титрах, хто там под якім нумарам. Яшчэ раз вам паведамлю склады каманд. На 28-й хвіліне галкіпер гасцей Эдвін ван дер Сар занадта далёка выходзіць з-за варотаў. Герасімец выкарыстоўвае гэтую памылку, абыгрывае брамніка і з вострага вугла ад фланга пасылае мяч у пустыя вароты. Галандцы нанесуць 18 удараў па варотах, з іх 9 у створ, але так і не адолеюць брамніка беларусаў Валера Шанталосава. Беларусь атрымлівае сенсацыйную перамогу, якая будзе толькі другой у яе гісторыі. У чэрвені 95-го года усе цэнтральныя праспекты Менска завешаны рэкламнымі расцяжкамі, якія анансуюць, што неўзабаве адбудзецца канцэрт нямецкай поп-зоркі Сандры на стадыёне «Дынама». Ажыятаж шалёны, усе квіткі на канцэрт прададзены, але ёсць адзін нюанс. Выканаўца хіта «In the Heat of the Night» знаходзіцца на апошніх тыднях цяжарнасці. 6 ліпеня яна народзіць блізнятак Мікіту і Себасцьяна. І пра канцэрт у Беларусі не мае аніякага ўяўлення. Афіцыйным арганізатарам канцэрта выступае вядомы імпрэсарыё Іван Паланейчык, які раней ужо неаднойчы прывозіў у Мінск вялікіх зорак. Прапанова наконт канцэрта Сандры была вельмі прывабнай, і Паланейчык на яе павёўся, не спраўдзіўшы перад гэтым інфармацыю. Арганізатары з Масквы працавалі з імпрэсарыё праз падстаўную асобу і неаднаразова пераносілі дату прылёту спявачкі. Апошні раз Паланейчыку патэлефанавалі раніцай у дзень канцэрта з нямецкага нумара і паведамілі, калі і на якім рэйсе прылятае Сандра. Мінскія арганізатары прыехалі ў аэрапорт, але ніякай Сандры там, натуральна, не знайшлі. Тым часам тысячы фанатаў Сандры сабраліся ля ўваходу на стадыён «Дынама» дзеля таго, каб даведацца, што іх кінулі. На фоне нервовага зрыву Паланейчык трапіць у псіхіятрычны шпіталь, і гэта выратуе яго ад турмы. Грошы ашыканым меламанам ніхто не верне, а сляды маскоўскіх арганізатараў знікнуць. Сандра даедзе да Мінска толькі ў 2013 годзе. Уначы з 26 на 27 ліпеня у райцэнтры Лёзна на дратах высакавольтнай лініі быў вывешаны нацыянальны бел-чырвона-белы сцяг. Да сцяга прымацавана цыдулка з подпісам «Мирон». Асоба Мирона невядомая. Застаецца таксама таямніцай, дзейнічае ён адзін, ці гэта псеўданім групы людзей. Нацыянальныя сцягі па ўсёй краіне будуць вывешвацца амаль 2 дзесяткі гадоў. Мирон размяшчае іх у цяжка даступных месцах. Часам камунальшчыкі цэлы працоўны дзень выдаткоўваюць на тое, каб зняць сцяг. У асноўным Мирон дзейнічае ў Віцебскай вобласці, але здараецца, што ягоныя сцягі апынаюцца ў Мінску і іншых буйных гарадах. Невядома, ці той гэта Мирон, ці яго паслядоўнікі. 14 траўня 98 года, у трэцюю гадавіну рэферэндума аб змене сімволікі, Мирон вывешвае нацыянальны сцяг наўзамен чырвона-зялёнаму на даху Віцебскага гарвыканкама. У нулявых Мирон зладжвае цэлыя акцыі. Да пэўных дат вывешвае сцягі адразу ў некалькіх месцах, альбо робіць гэта на працягу некалькіх тыдняў запар. Пра Мирона пішуць нават дзяржаўныя выданні. Апошнія сцягі Мирона былі развешаны на пачатку 2010-х. Яго асоба так і не была высветлена.
7 жніўня ў Менску на 83-м годзе жыцця памірае народны паэт Беларусі Яўген Іванович Скурко, больш вядомы як Максім Танк. Літаратуры Максім Танк аддаў 60 гадоў. Яго першы зборнік вершаў выйшаў яшчэ ў 36-м. Псеўданім Максім Танк ён упершыню ўжыў у 32-м годзе, калі ў газеце «Беларускае жыццё» ў Львове з'явіўся верш «Заштрыхавалі гіганты коміны». У 30-е гады Танк жыве ў заходняй Беларусі і зазнае пераслед за выкарыстанне роднай мовы, але тым не менш працягвае пісаць па-беларуску. Нацыянальная тэматыка займае адно з вядучых месцаў у ягонай творчасці. Ён стварае замалёўкі народнага быту і жыцця простых людзей. Мы праходзім паміж хатамі, знішчажаючы гранатамі банду воўчу. Чуюць гады в кожным шороху, што ўжо блізіцца расплата. Танк быў прыхільнікам беларускай дзяржаўнасці і нацыянальных сімвалаў. За 3 месяцы да смерці ён раскрытыкаваў вынікі рэферэндуму аб змене сімволікі, заявіўшы, што калі Беларусь страціць свой герб і сцяг, яна страціць і сваю незалежнасць. У гонар Максіма Танка былі названы Беларускі дзяржаўны педагагічны універсітэт і вуліца ў Мінску, якая да гэтага мела назву Танкавая. 17 жніўня пачынаецца страйк працаўнікоў Менскага метрапалітэну. Да іх далучаюцца кіроўцы тралейбусаў. У выніку увесь цэнтр Мінска аказваецца паралізаваны на некалькі дзён. Канфлікт выспяваў з вясны. Працаўнікам метро былі адменены надбаўкі за безаварыйную працу і зніжаны памер прэміі. На другі дзень забастоўкі ўлады выдзяляюць грошы на пакрыццё пазык перад кіроўцамі тралейбусаў, і тыя выходзяць са страйку. На дапамогу прывозяць штрых-брэкераў з Расіі. На трэці дзень улады выкарыстоўваюць сілавікоў для разгону страйкоўцаў каля офіса свабоднага прафсаюза. Лукашенка з тэлеэкрана абвінавачвае ў тым, што адбываецца нацыяналістычныя сілы на чале з БНФ і кажа пра тое, што страйкам кіруюць з Польшай і ЗША. В начале моего президентства у нас очумело метро остановили, метро стоит, 2 миллиона город. 21 жніўня страйк заканчваецца. 23 чалавекі арыштаваныя. Лідараў страйкоўцаў выкрадаюць, выводзяць за межы Менска і там збіваюць. У гэты жа дзень Лукашенка выдае загад, што забараняе дзейнасць свабоднага прафсаюза. Лідары страйку атрымліваюць па 15 сутак адміністрацыйнага арышту, больш за 50 рабочых звольненыя з метрапалітэна. Раніцай 12 верасня ў паветраную прастору Беларусі з боку Польшы ўваходзіць аэрастат, на борце якога знаходзяцца двое грамадзянаў ЗША – 55-гадовы Алан Фрэнкель і 68-гадовы Джон Стюарт Джерайс. Амерыканцы з'яўляюцца фаварытамі Кубка Гордана Беннета, адной з самых прэстыжных і самых складаных гонак сярод паветраплавальнікаў. Ваенны верталёт Узброеных сіл Беларусі атакуе шар кулямётнай чаргой. Версія амерыканскага боку. Мінск быў праінфармаваны пра тое, што ў авіяцыйную прастору Беларусі на некалькі гадзін увойдзе паветраны шар з турыстамі. Версія Мінска. Страляніну адкрылі таму, што палёт не быў дазволены, камунікацыя з шарам па радыёсувязі адсутнічала, а на самім шары не было апазнавальных знакаў. Сістэма СПА каля 2 гадзін сочыць за шарам, потым адкрывае агонь на паражэнне. Шар загараецца і падае з вышыні 2 кіламетраў. Абодва амерыканцы гінуць, іх целы адшукаюць у прыгарадзе Бярозы. Афіцыйны Мінск выказвае шкадаванне з нагоды таго, што адбылося, але нават не просіць афіцыйнага прабачэння і не прызнае сваёй віны. Замест гэтага астатнім удзельнікам гонкі выпісваюць штрафы ў $30 за адсутнасць беларускіх віз. Дзярждэп ЗША называе гэта фарсам, разгараецца вялізны дыпламатычны скандал. На галоўным, зрэшты адзіным, калі не лічыць кабельных, дзяржаўным тэлеканале ТБК, у 96-м ён будзе перайменаваны ў БТ, выходзіць цэлы шэраг забаўляльных аўтарскіх тэлепраграм. У маладой рэспубліцы цяпер ёсць свае ўласныя медыйныя персоны і з'яўляецца тэлебамонт. Галоўная светская львіца краіны Элеонора Язерская запрашае ў свой музычны салон. Там можна пабачыць і пачуць зорак беларускай оперы і камернай музыкі, паглядзець балетныя нумары, паслухаць дэкламаванне вершаў. І яшчэ другія песні, якія загучаць сёння ў студыі ў нашай праграме. Дазвольце, сябры, я прадстаўлю вам свайго сённяшняга госця. Язерскай пад 50, але яна апранаецца не па ўзросце, шакуе кансерватыўную публіку ўборамі, фрызурамі і выбарам колеравай гамы.
Акрамя таго, яна аматарка ружовай памады і косак. Галоўная перадача для інтэлектуальнага бамонду большасці насельніцтва падаецца занадта нуднай, але яе любяць і глядзяць дзеля Язерскай. Наталі Наважылавай ужо за 40, але галоўная фітнес-лэдзі краіны і ўладальніца клуба «Багіра» у цудоўнай форме. Яна вядзе урокі Наталі Наважылавай і фітнес-клас Наталі Наважылавай, дэманструючы, як варта працаваць над уласным целам. Перадачу асабліва упадабалі мужчыны. У ёй шмат прыгожых дзяўчат і заўсёды гучаць бадзёрыя рытмы. Марш на месте. Марш. Марш. Для того, чтобы себя подбодрить, мы немножко похлопаем. Для аматараў музыкі ёсць цэлы шэраг перадач. «Усё нармальна, мама» з Ларысай Грыбалёвай распавядае пра навіны ў свеце поп-музыкі, «Рок-айленд» з Аксанай Левіцкай збірае пад сваім крылом дамарослых рокераў, а «Акалада» Анатолія Аксаны Вечар не толькі паказвае кліпы беларускіх выканаўцаў, але і сама ладзіць іх вытворчасць. Двухразовая чемпионка нашего хит-парадного первенства Дженнифер Лопес ведь от соромливости вырашила, что больше 2 тыдняў на нашем чарте на первом месте займаць непрыстойна. Ягор Хрусталёў прыйшоў на тэлебачанне на пачатку 90-х яшчэ амаль падлеткам. Пачынаў з перадачы «Крок да рока», цяпер у яго свая аўтарская перадача «Карамболь». Спачатку гэта было ток-шоу, потым пачало выходзіць у фармаце інтэрв'ю сам-насам зорным госцем. Але сёння мы гаворым па-беларуску. Наш гость – народны паэт Беларусі Рыгор Іванович Барадулін. Рыгор Іванович, а як вы лічыце, хто сёння чытае беларускія вершы, акрамя літаратурных колаў і тых, каму гэта трэба, па школьнай ці інстытуцкай праграме? У 95-м годзе Александр Лукашенко дае інтэрв'ю нямецкай газеце «Handelsblatt», дзе станоўча ацэньвае ролю Адольфа Гітлера ў фарміраванні нямецкай дзяржавы. На радзіме яго чакае скандал. Даводзіцца апраўдвацца. Мяркуючы па аўдыёзапісе інтэрв'ю, Лукашенко сказаў наступнае. История Германии – это снимок истории в какой-то степени Беларуси на определенных этапах. В свое время Германия была поднята из руин благодаря очень жесткой власти. И не все только было плохое связано в Германии с известным Адольфом Гитлером. Я подчеркиваю, что не может быть в каком-то процессе или в каком-то человеке все черное или все белое. Есть и положительное. Гитлер сформировал мощную Германию благодаря сильной президентской власти. Ведь немецкий порядок формировался веками. И у Гитлера это формирование достигло наивысшей точки. Это то, что соответствует нашему пониманию президентской республики и роли в ней президента. Лукашенко, абвергаючы відавочнае, будзе сцвярджаць, што ён такога не казаў, а гэты аўдыёзапіс – фальшыўка, сфабрыкованая в Польше пры ўчасці апазіцыі. Лукашенко агучыць уласную версію нібыта сказанага ім. Фашист был у власти. Идиот самый настоящий был у власти, который уничтожил столько народа. Но объединили нацию. Объединили путем жесткой власти на этом этапе. Результат дало. Поэтому не надо упрекать меня в том, что мы хотим иметь в Республике Беларусь серьезную жесткую власть. Слово «фальшивка», сфабрикованная в Польше, зробится черговым крылатым выразом, які незалежныя СМИ узгадываюць кожны раз, калі Лукашенко абвяргае некія факты. У 95-м годзе выходзіць дэбютны сольны альбом 19-гадовай Вольгі Ярмоленка, дачкі мастацкага кіраўніка сяброў Анатолія Ярмоленкі. Альбом называецца «Алеся», ды і сама Вольга зробіцца вядомай публіцы менавіта пад гэтым імем. Песня «Алеся» была хітом сяброў яшчэ ў 81-м годзе, і Вольга вырашае ўзяць сабе сцэнічны псеўданім у яе гонар. У склад гурта бацькі яна патрапіла яшчэ ў 14-гадовым узросце, але спачатку не спявала, а стаяла за клавішамі. Потым Алеся становіцца салісткай ансамбля «Сябры», але ў яе пачынаюцца з'яўляцца ўласныя амбіцыі. Яна спрабуе распачаць сольную кар'еру, не жадаючы ўсё жыццё знаходзіцца ў цені свайго бацькі. И пусть приносит письма почтальон, но этих писем я давно не жду. Ну, уласны жаль, Алеся так і застанецца дачкой Ярмоленкі. Калі яна трапляе ў тэлеэфір, то толькі дзякуючы сябрам, ніводная яе песня не становіцца значным хітом. Дыскаграфія Алесі выглядае як мем. Пасля дэбютнага альбома 95-го года пад назвай «Алеся» выйдзе альбом «Ад Алесі да Алесі»,
потым выйдзе альбом пад назвай Алеся, а потым яшчэ адзін альбом пад назвай Алеся. Калі кар'ера пойдзе на спад, Алеся пачне удзельнічаць у раскрутцы свайго 10гадовага сына Анатоля, які вырашыць стаць рэперам. Гэта быў 95-й год. Дзякуй, што глядзелі гэта відэа. Да новых сустрэч! Жыве Беларусь!